4 ліпеня Белсат-Зум, Віталь Бабін вітаю ўсіх, хто глядзіць нас у гэтыя хвіліны. Пра галоўныя падзеі ў Беларусі і вакол яе гаворым з экспертамі і сёння ў нас. Беларусь увайшла ў шанхайскую арганізацыю супрацы. Дэмакратычныя сілы рэагуюць негатыўна. А што гэта насамрэч дасць нашай краіне і беларусам? Лукашенко склікаў закрытае паседжанне Савету бяспекі для абмеркавання патрабаванняў Польшчы. Што пастанавілі? Дэ юрэ не прызнаём, дэ-факта супрацоўнічаем. Як рэжым вядзе супрацу з арганізацыямі на акупаваных тэрыторыях Украіны? Беларусь сталася чальцом шанхайскай арганізацыі супрацы. Адпаведную пастанову прынялі падчас паседжання Савету кіраўнікоў дзяржаваў ШАС у Астане. Каб зрабіцца раўнапраўным удзельнікам арганізацыі, Беларусь падпісала больш за 40 дамоваў. Беларусь сталася 10-ю краіну шанхайскай арганізацыі супрацы. У 2001 годзе арганізацыю стварылі Казахстан, Кітай, Расія, Кыргызстан, Таджикістан і Узбекістан. Пасля да яе далучыліся Індыя, Іран і Пакістан. У 2010 годзе Беларусь увайшла ў ШАС у статусе партнёра ў дыялогу, у 2015 у статусе назіральніка. Лукашенко разглядае ШАС як стратэгічную перспектыву. Дзякуючы ўдзелу ў арганізацыі, ён спадзяецца дасягнуць гандлёва-эканамічнага ды інвестыцыйнага ўзаемадзеяння з іншымі чальцамі ШАС. Прыняцце Беларусі ў чальцы шанхайскай арганізацыі супрацы асудзіла абраная прэзідэнтка Беларусі Святлана Ціхановская. Яна пракаментавала гэтую падзею ў сацыяльнай сетцы X. Я асуджаю прыняцце Лукашэнкі ў ШАС. Гэтае сяброўства прыносіць карысць толькі рэжыму, а не народу Беларусі. Аўтарытэтныя лідары не павінны супрацоўнічаць з дыктатарам, які тэрарызуе сваіх грамадзянаў. Падобныя дзеянні сведчаць аб адсутнасці прыхільнасці дэмакратычным прынцыпам унутры ШАС. Намі на сувязі намеснік кіраўніцы аб'яднанага пераходнага кабінету лідар НАУ Павел Латушка. Спадар Павел, вітаю вас. Вітаю вас. Скажите, якую карысць Беларусі беларусам можа быць ад уступлення ў шанхайскую арганізацыю супрацы? Гэта цікавае пытанне. Гэта арганізацыя заснавана ў 2001 годзе. Шанхайская арганізацыя супрацоўніцтва. На сённяшні дзень з улікам таго, што Лукашенко уступіў у шанхайскую арганізацыю, ужо 10 краінаў членаў, з іх, дарэчы, 6 былыя постсавецкія рэспублікі. Калі мы прааналізуем колькасць, колькі насельніцтва яны аб'ядноўваюць, гэта шмат, 3,5 мільярда. Але калі мы спрабуем з вами параўнаць, напрыклад, з іншымі арганізацыямі, напрыклад, Еўрапейскі саюз, калі б Беларусь уступіла ў Еўрапейскі саюз, гэта зусім іншая філасофія, гэта таксама магчымасць атрымання рэальных сродкаў на рэалізацыю канкрэтных праграм, на эканамічнае развіццё, на выкананне акрэсленых стандартаў. Што з гэта хутчэй штосьці накшталт СНД? Сустракаюцца, арганізоўваюцца сустрэчы на ўзроўні кіраўнікоў дзяржаў, кіраўнікоў урадаў, міністраў замежных спраў. Рашэнні, можа, нейкія прымаюцца, але пытанне выканання. У Еўрапейскім саюзе ёсць Еўрапейская камісія, якая фактычна працуе ў нейкім сэнсе акурат. У Еўрапейскім саюзе ёсць судовая сістэма, ёсць парламент, там ёсць выканальніцтва ўжо тых рашэнняў, якія прымаюцца. Таму, калі Лукашенко зараз расказвае байкі пра тое, як карысна яму будзе ў ШОС, гэта ўсё адносна. Чаму гэта патрэбна Кітаю? Кітаю гэта патрэбна таму, што ШОС мае непасрэднае, дзякуючы таму, што Беларусь уступіла ў гэту арганізацыю, сутыкненне зараз з мяжой Еўрапейскага саюза. Калінінград улічваць не будзем з вами праз Расійскую Федэрацыю, але ўсё ж такі найвялікшая мяжа зараз атрымліваецца Беларусі з Еўрапейскім саюзам, якая Беларусь стала і членам шанхайскай арганізацыі супрацоўніцтва. Так што тут вакно такое магчымасцяў эканамічных для Кітая адчыняецца. Другое, для Пуціна па што гэта патрэбна? Для Пуціна гэта патрэбна, бо, як я казаў, з 10 членаў, сябраў, 6 гэта постсавецкія рэспублікі. У большай ці меншай ступені лаяльнасці. Напрыклад, там ці Казахстан, Таджикістан, Узбекістан, Кыргызстан, і вось з'яўляецца Лукашенко. Лукашенко, ён жа васал. Ён халоп у гаспадара, таму ён будзе абсалютна выконваць тую волю, якая патрэбна будзе Пуціну ў дадзенай арганізацыі, бо знешняй палітыкі на сённяшні дзень беларускай не існуе. І яшчэ вельмі важна, што падкрэсліць. Я казаў
сказаў на пачатку пра прынцыпы, напрыклад, дзейнасці Еўрапейскага саюза ці Савета Европы. Давайте возьмем найбольш салідныя аўтарытэтныя міжнародныя арганізацыі. Там нельга уступіць, калі ты не выконваеш прынцыпы. Калі ёсць смяротнае пакаранне, тебе ніхто не прыме ў Савет Европы. Чым займаецца ШОС? Галоўнае гэта барацьба з тэрарызмам, наркотрафікам, гэта барацьба з нелегальнай міграцыяй, экстрэмізмам, з сепаратызмам. І давайте паглядзім, чым займаецца Лукашенко. Ну, ўсё наадварот. Да, калі мы бачым нават сёння сітуацыю на мяжы з Еўрапейскім Саюзам, гэта актыўныя дзеянні, накіраваныя на дэстабілізацыю сітуацыі на межах Беларусі з Еўрапейскім Саюзам з выкарыстаннем нелегальных мігрантаў. Калі мы кажам пра сепаратызм, ну так Лукашенко ж падтрымлівае Расію, менавіта якая займаецца чым? Адкусвае тэрыторыі незалежных дзяржаваў, падтрымлівае сепаратызм. То пра якія прынцыпы мы можам казаць у гэтай арганізацыі? Іх не існуе. Калі ў такім статусе ёсць Расія, у такім статусе, што робіць сёння Лукашенко, прымаюць Лукашенко ў гэтую арганізацыю. Беларусь прынялі ў ШАС, хаця Лукашенко стварае вельмі шмат праблемаў у тым ліку для Китая. Гэтымі праблемамі ў першую чаргу вызначыўся мігранцкі крызіс на мяжы з еўрапейскім звязам. Таксама бачым, што і Польша доўгі час цісне на Лукашенку для таго, каб гэтую праблему развязаць. Чаму ж тады ўсё ж такі Пекін вырашыў прыняць Лукашенку ў Шанхайскую арганізацыю супрацы? Ён спадзяецца, напэўна, што Лукашенко выправіцца, што ён пойдзе на саступкі? Ну, я яшчэ раз сказаў, што стратэгічна Пекін з'яўляецца, конечно, тут галоўным у гэтай арганізацыі. Гэта адзін з светных лідараў, гэта пастаянная канкурэнцыя са Злучанымі Штатамі Амерыкі. І аб'ядноўваць пад сваёй парасолькай, пад сваім дахам, як мага больш краіны тэрыторыі, яны зацікаўлены. Яны, як мы бачым, пакуль не гатовы пераходзіць да фарміравання арганізацый, якія мелі бы наднацыянальныя органы, якія бы выконвалі ўжо нейкія дзеянні, абавязаныя да выканання на тэрыторыі, якія аб'ядноўваюцца ў гэтай міжнароднай арганізацыі, але мець уплыў, конечно, яны хочуць. Мець в окно для транзіту тавараў у Еўрапейскі Саюз яны хочуць, бо ўсё ж такі, ну хто такі Лукашенко для Китая? Ён толькі пасярэднік, ён такі маленькі вінцік у гэтай сістэме. Китай цікавіць Злучаныя Штаты Амерыкі і цікавіць Еўрапейскі Саюз. У гэтым кантэксце іх цікавіць рынок Еўрапейскага Саюза і доступ до гэтага рынку. Таму Лукашенко менавіта вось на гэтым шляху і знаходзіцца. Тое, што он робіць зараз нелегальнай міграцыяй, зразумела, гэта не задавальняе Китай. Китай ніколі публічна не будзе крычаць, гвалтаваць, але месаджы будзе даваць. І наколькі нам потрапіла інфармацыя, двойчы ўжо Китай попрасіў тлумачэнняў ад Лукашэнкі. Так а што ж там адбываецца? Так, мы бачылі, што пасля візіта прэзідэнта Польшы Анджея Дуда ў Пекін была заява прэс-сакратара Китая, дзе яны прапанавалі сесці бакам за стол перамоў. Маецца на увазе Польшу і Лукашенко. Але пытанне ў тым, што яны прапанавалі сесці за стол перамоў, але пад дываном яны далі адпаведны сігнал Лукашенку. Дайце тлумачэнне, так што ж вы робіце там на гэтай мяжы? Бо гэта б'е па стратэгічных інтарэсах Китая. Ну, пытанне і ў іншым. Якія бакі і чаму павінны сесці? Лукашенко просто павінен спыніць нелегальную міграцыю, атакі, якія ён арганізоўвае. Ён байкі можа расказваць каму заўгодна, але ўсе ж ведаюць, што гэта штучна рукатворны крызіс, калі спачатку беларускія пасольствы ў арабскіх краінах выдавалі візы і ў консульскім пункце аэрапорта Мінск прывозілі гэтых мігрантаў, дастаўлялі да мяжу. А зараз гэта робяць расійскія пасольствы. Калі міністр замежных спраў Сікорскі кажа, што 90% тых нелегальных мігрантаў яны з расійскімі візамі, якія дзейнічаюць на тэрыторыі Беларусі. І іх таксама прывозяць межам Беларусі з Расіі, пазней да межу Польшы, дапамагаюць ім маневраваць, знаходзіць дзіркі, атакаваць мяжу, даюць адпаведныя там, ну, не зброю, там элементы такія, якімі можна нават, прабачце, і забіваць вайсковых іншай дзяржавы. Гэта ўсё штучны крызіс. Ну і вось, конечно, Лукашенко атрымаў гэты сігнал з Китая, што ён, ну, не вельмі задаволены, бо гэта можа прывесці да блакавання гандлю. Атрымаў сігнал і склікаў паседжання Рады бяспекі. Такую інфармацыю вы агучылі. Што на гэты конт вядома, спадар Павел? У меня было шмат інтэрв'ю вядучым польскім СМІ, сустрэчы ў МЗС Польшы, дарэчы, учора была, да гэтага і ў Міністэрстве ўнутраных спраў, і размаўляў я з міністрам унутраных спраў на гэты конт. І
твітам звяртаўся да спадара Сікорскага, і ён учора агучыў падыход, што ён выступае за закрыццё гандлёвых пагранічных пераходах, але аставіць для людзей, каб гэты рух быў. Лукашенко сабраў Савет бяспекі дзеля таго, каб ацэніць наступствы. А што ж будзе? Наступствы будуць даволі значныя. Гэта тычыцца экспарта і імпарту з Еўрапейскім Саюзам, і гэта мільярды еўра. Там па розных ацэнках гэта можа быць там 5 мільярдаў. Што тычыцца транзіта, гэта вялікія страты для беларускай чыгункі і для ўсіх, хто займаецца лагістыкай. Ну, зразумела, гэта моцны ціск на інтарэсы Расійскай Федэрацыі у тым ліку. Не толькі Лукашенко. Лукашенко на сённяшні дзень з мяжы зарабляе нават больш, чым ад уласнага экспарту Еўрапейскі Саюз на транзіце, бо дастаўляе, дзякуючы магчымасцям абыходжання санкцый, тавары ў Расійскую Федэрацыю. Яны ацэнілі таксама магчымасці закрыцця, далучэння да гэтай пазіцыі Польшы, Літвы і Латвіі. Ну, гэта ўжо тады поўнае гандлёвае эмбарга. Ну, і наступствы, пагадзіцеся, будуць вельмі моцнымі. Таму Лукашенко, як мы бачым, з аднаго боку на сваім паседжанні у Палацы Рэспублікі кажа: я не дам загаду беларускім пагранічнікам спыняць нелегальных мігрантаў, але адначасова на працягу ўжо 2 тыдняў мы бачым значнае змяншэнне колькасці атак нелегальных мігрантаў на межы. Апошні дзень гэта было 20 чалавек. Ну вось, ён кажа перад беларусамі: ну нібы ж, мне зламаць немагчыма, я такі моцны, я такі сильны, ніхто мяне не прымусіць. Але вымушаны на сённяшні дзень, разумеем, што на сённяшні дзень ён вымушаны ісці на саступкі, бо рэальнасць на мяжы зусім іншая. Як гэта звязана з вызваленнем асобных палітвязняў? Праваабаронцы паведамляюць прынамсі пра 7 чалавек. Гэта цяжкахворыя палітычныя вязні. Што думаеце на гэты конт? Я хацеў бы тут асцярожным у каментарах. Мы так дамовіліся, што для нас на сённяшні дзень галоўным, я думаю, все мы пагадзімся, вызваленне кожнага і кожнай з застенкаў, з турмаў, з катоўняў рэжыму Лукашэнкі. Важна, каб выйшлі усе. Важна, каб выходзілі зараз. І давайте, можа, будзем тут пакуль асцярожны у каментарах, чаму гэта адбываецца. Мы павінны, конечно, дзякаваць партнёрам і Польшы, і еўрапейскім партнёрам за тое, што яны ўключаюцца ў гэтую тэму, за тое, што яны дзейнічаюць у гэтай справе. Але мы адначасова павінны не забывацца, што у турмах знаходзіцца 1400, а калі ўжо па праўдзе значна больш, у некалькі разоў больш палізняволеных. Я сустракаўся недавно з адным з палізняволеным, які выйшаў з калоніі, і он мне шчыра сказаў: 25% толькі з усіх палізняволеных мелі статус палізняволенага ў калоніі. Бо людзі таксама не хочуць гэтага статуса, бо маюць пазней рэпрэсіі, немагчымасць камунікавацца з роднымі. Шмат якіх негатыўных скуткаў трапляе на чалавека, які мае гэты статус палізняволенага. Ну, але ўчарашняя інфармацыя, вось мы бачым, вясна апублікавала, што дадаткова 8 асобаў атрымала статус палізняволеных. Гэта паказвае, што Лукашенко ўсё ж такі рэалізуе гэты канвеер. Таму сёння для нас важна, каб выйшла як мага больш кожны і кожнага. Лёс, жыццё, здароўе чалавека, беларуса для нас з'яўляецца галоўнай каштоўнасцю, галоўным прыярытэтам. Хто ці што можа прымусіць у сённяшняй сітуацыі Лукашэнку вызваляць палітычных вязняў, працягнуць гэтую захаду? Я прапаную вярнуцца да гэтых каментароў пасля таго, як, дай Божа, адбудзецца гэтае вызваленне. Абавязкова мы прааналізуем, і я думаю, што адкаментуем неаднойчы. Сёння давайте будзем проста вельмі разважлівымі і ўсё ж такі разумець, што у нас велічэзная праблема, у нас яна вялікая праблема, якая ўсіх нас клапоціць, дурбуе, і нават выхад гэтых першых людзей, што я яшчэ раз падкрэслю, важна кожны і кожная, але праблема-то не здымаецца, праўда? Яна настолькі велічэзная, што тут яшчэ трэба шмат чаго зрабіць. Дзякуй вялікі за гэтую размову. Падчас саміту Шанхайскай арганізацыі супрацы Александр Лукашенко сустрэўся з генеральным сакратаром ААН Антоніо Гутэрышам. Афіцыйных каментароў наконт сустрэчы ніхто з іх не пакінуў. Іншыя навіны дня ў нашым аглядзе.
Прынамсі 9 палітычных вязняў на волі. Дакладна вядома, што сярод вызваленых былы кіраўнік партыі БНФ, хворы на рак Рыгор Кастусёў. Са словаў ягонай дачкі, палітык выглядае добра, бо апынуўся ў дома і пабачыў родных. Прозвішчы астатніх вызваленых палітвязняў не агалошваюцца дзеля іх небяспекі. Паводле вясны частка вязняў выйшла паводле амністыі, а частку памілавалі. Супраць каталіцкага святара Анджэя Юхневіча распачалі крымінальную справу. Яго пераводзяць з ізалятару часовага ўтрымання ў СІЗА. Ксяндза затрымалі ў траўні за публікацыю выявы бел-чырвона-белага і украінскага сцягоў. З таго часу на волю ён так і не выйшаў. Да затрымання Анджэй Юхневіч служыў у санктуарыі Маці Божай Фатымскай у Шуміліне Віцебскай вобласці. Беларускія актывісты Дмітрый Балкунец і Руслан Хазін заблакавалі рух цяжкавікоў на польска-беларускай мяжы. Такім чынам актывісты патрабуюць вызвалення палітычных вязняў. Насамрэч блакаванне носіць умоўны характар. Фуры прапускаюцца групамі раз на паўгадзіны. Акцыя узгодненая з польскімі ўладамі і была абмежаваная ў часе 9 гадзінамі. Еўрапейскі звяз увёў забарону на экспарт шматлікіх тавараў у Беларусь для фізічных асобаў. Забарона датычыць тэхнікі, запчастак і нават ежы, напрыклад, ікры і розных відаў труфеляў. Усяго, што даражэй за $1000. Забарона не датычыць тавараў для асабістага карыстання. Таксама сёння польская мытня больш не надае паслугу tax-free. Абмежаванне дзеяць у межах санкцыяў еўразвязу ў дачыненні Расіі і Беларусі. Злучаныя Штаты Амерыкі адзначаюць Дзень незалежнасці. Роўна 248 гадоў таму абвесцілі дэкларацыю незалежнасці, паводле якой калоніі Вялікай Брытаніі заявілі пра стварэнне дзяржавы. У сваім віншаванні з гэтай нагоды Святлана Ціханаўская адзначыла, што беларусаў і амерыканцаў звязваюць агульныя каштоўнасці свабоды і дэмакратыі, а таксама падзякавала за падтрыманне нашага народу ў змаганні з тыраніяй рэжыму, які цяпер пануе ў Беларусі. Александр Лукашенка ж у сваім віншаванні пажадаў амерыканцам бясхмарнага неба і заклікаў прыехаць у Беларусь, каб бліжэй пазнаёміцца з нашай краінаю. Беларускія прадпрымальнікі разгарнулі шырокую дзейнасць у Крыме і на Донбасе. Расследавальнікі з бюро супольна з кіберпартызанамі і украінскімі журналістамі выявілі дзесяткі арганізацыяў з беларускім капіталам у Сімферополі, Севастополі, Марыуполі ды іншых акупаваных гарадах Украіны. Большасць беларускіх кампаніяў, зарэгістраваных на акупаваных тэрыторыях, займаецца гандлем і будаўніцтвам. Сярод іншых расследавальнікі вылучаюць некалькі буйных бізнэсоўцаў. Владзімір Унукаў валодае зарэгістраванай у Марыуполі кампаніяй МСМ, якая прапаноўвае вакансіі будаўніка. Журналістам ён патлумачыў, што цяпер гістарычны момант і яму ўсё роўна, якая будзе рэакцыя ўкраінскіх уладаў. На радзіне з Бабруйску Александр Кажан валодае кампаніяй АВ Технастрой у Сімферополі. За год яна атрымала дзяржаўныя замовы на $750 000. Яшчэ адна сімферопольская кампанія, торговы дом «Крымбелхолдинг», воданагравальных котлоў і газавых гарэлак беларускай вытворчасці. На яе чале стаіць нарадзенец Пухавіцкага раёну Владзімір Акуліч. Пра аднаго з герояў гэтага расследавання нам распавёў журналіст праекту «Бюро Медыя» Алесь Ярашевіч. У Віктора Крэдзіча ён з'яўляецца саўладальнікам такога прадпрыемства, як санаторый «Карал». Гэта такі гасцінічны турыстычны комплекс, які таксама аказвае медыцынскія паслугі. Ён знаходзіцца пад Еўпаторыяй. Прадпрыемства яшчэ было заснавана до анексіі Крыма до 2014 года, але ў 2014 годзе яно было перарэгістравана па расійскіх законах. І гэтае прадпрыемства яно атрымлівала дзяржаўныя замовы ад маскоўскага ўрада. То бок там з 15 года па 22 год было заключана шмат кантрактаў дзяржаўных, і санаторый «Карал» атрымаў ад гэтых кантрактаў там больш за $4 мільёны. То бок кожнае лета туды ездзілі там расіяне адпачываць у гэтай санаторыі, а санаторый аказваў ім паслугі. У Віктора Крэдзіча таксама ёсць і іншы бізнес у Крыме. Яго ёсць такая кампанія «Юбіка», якая займаецца гандлем нафтапрадуктамі. У прыватнасці мы знайшлі, што яны таксама атрымлівалі дзяржаўныя замовы ад Крымаўтадора, і яны проста пастаўлялі бітум, каб рамантаваць дарогі і гэтак далей.
Сам Крэдзіч, ён такі быў не вельмі словаахвотлівы, калі мы ему патэлефанавалі, ён адмаўляўся ад каментароў, потым нам напісаў, што я грамадзянін Беларусі, гэтым ганаруся, і ніякага дачынення, значыцца, да Украіны я не маю. Хаця ён мае дачыненне да Украіны, ён у свой час хаваўся ў Украіне, бо у Беларусі на яго завялі крымінальныя справы за карупцыю. Фактычна гэты чалавек, паводле тых матэрыялаў справаў, якія мы раздабылі пры дапамозе кіберпартызан, бачна, што гэты чалавек, ён просто даваў хабар розным там чыноўнікам. Напрыклад, адна са справаў, яна звязана з былым намеснікам кіраўніка, сённяшняга ГУПОПа, так? І фактычна Крэдзіч яму даў хабар у $200 000 за так званую крышу, да, над ягоным бізнесам. Была яшчэ одна гісторыя, звязаная з бандай, ці, як это правильно назваць, арганізаванай злачыннай групай, якая дзейнічала на мытні беларускай. Яны перапраўлялі розныя тавары па фейкавых там накладных з Европы ў Расію праз Беларусь, і там писали несапраўдную інфармацыю, карацей, в этих документах, каб плаціць менш мытных пошлінаў, альбо ўвогуле іх не плаціць. І за тое, каб мытня пропускала гэтыя тавары, Крэдзіч таксама там даваў взяткі чыноўнікам. Мы, прынамсі, бачым, там ёсць адзін эпізод, што ён мусіў перадаць узятку мытнікам у памеры $10 000. То бок размова ідзе пра вялізныя сумы. І ён збег фактычна з Беларусі і атрымаў прытулак ва Ўкраіне. Спачатку беларускія сілавікі хацелі, каб яго экстрадавалі, і украінскія ўлады нават пагадзіліся на гэта. Ужо яго затрымалі, ён сядзеў у следчым ізалятары, мусілі экстрадаваць, але ён абскардзіў гэты прысуд, і падчас таго, як ён абскарджваў гэты прысуд, ён атрымаў прытулак в Украіне. І потым там пра яго доўга нічога не было вядома. Гэта была сярэдзіна 2000-х гадоў, і раптам праз 10 гадоў ён зноў всплывае ў Беларусі і пачынае весці такую актыўную антыукраінскую дзейнасць. Ён удзельнічаў у розных там арганізацыях такога прарасійскага толку, якія там падтрымліваюць Расію ў вайне супраць Украіны. І ён увогуле там не вельмі добра адзываўся пра украінцаў і гэтак далей. То бок, такая фігура. І зараз гэты чалавек дагэтуль, яго ёсць бізнес у Беларусі, яго ёсць бізнес на акупаваных тэрыторыях. І ён у Беларусі ён намеснік кіраўніка Беларускай Федэрацыі. Тысячы турыстаў едуць гэтымі днямі на Сіцылію, каб паглядзець на распаленую лаву. Самы высокі вулкан Еўропы, Этна, зноўку вывяргаецца. У аўторак адразу ў 2 кратэрах вулкану пачаліся моцныя выбухі. Далей глядзім без каментара. І на гэтым у нас усе навіны. Дзякую за ўвагу. Глядзіце нас у будні пасля выдання аб'ектыву і заставайцеся з намі ў сацыяльных сетках. Там інфармацыі яшчэ больш. Да хуткай сустрэчы.